Не атрымалася прагаласаваць на платформе «Голас». Там чамусьці на дадзены момант зачыненая форма для спраўджвання беларускага грамадзянства. А гэта працэдура абавязковая для тых, хто хоча прагаласаваць, але знаходзіцца зараз па-за межамі краіны. Працэдура, якая дапамагае пазбегнуць нейкіх фальсіфікацыяў. Ну што ж, не дык не. Тады выкажуся пра, уласна, само галасаванне тут. Няма сэнсу рабіць таямніцы, я хацеў прагаласаваць за прапанаваныя перамовы. Канешне ж, Лукашенка на аніякія перамовы не пойдзе, тут няма ілюзіяў, але не пойдзе, халера з ім, затым на лаве падсудных яшчэ сам запяе пра тое, што вось давайце пагаворым. Яны наогул потым рэзка усе прыгадаюць і пра правы чалавека, і пра свабоду слова, і пра важнасць дыялогу, пра ўсё тое, што 27 гадоў гэтак старанна утоптваюць у бруд. Вось пабачыце, яны яшчэ суперзнаўцамі правоў чалавека стануць у момант. Між тым, уласна галасаванне я падтрымліваю з 3 прычынаў. Па-першае, гэта візуалізацыя актыўных прыхільнікаў пераменаў. Я падкрэслю актыўных, бо ёсць яшчэ і неактыўныя, которые як бы не супраць пераменаў, але вось хаця па пальцам паварушыць дзеля іх не хочуць. Ну і плюс тыя, хто за перамены, але дамаўляцца з астатнімі прыхільнікамі пераменаў не хочуць альбо не могуць. То бок у кожным выпадку прыхільнікаў пераменаў нашмат больш за колькасць тых, хто прагаласаваў альбо яшчэ прагаласуе на платформе. Гэта факт. Візуалізацыя надзвычай важная найперш для нас саміх. Яна падбадзёрвае, а таксама адкідае прэч дэпрэсію і навязаную рознымі румзамі ды правакатарамі тэзу пра тое, што пратэсты нібыта здзьмуліся. Дарэчы, менавіта таму лукашысты і робяць усё магчымае, каб зноўку загнаць беларусаў на кухні, каб мы зноўку вярнуліся да вывучанай бездапаможнасці. Маўляў, а што я адзін магу? Вось каб нас было шмат. Нас шмат, нас большасць. Не забывайцеся пра гэта. Па-другое, чым больш людзей прагаласуе за прапановы Святланы Ціханаўскай, тым больш яна ды яе каманда атрымаюць дадатковыя вагі ў перамовах з замежнікамі. Пра дапамогу беларусам і пра ціск на Лукашэнку. Гэта вельмі важны працэс. І яму трэба усяляк дапамагаць, а не супрацьдзейнічаць. Канешне ж, ёсць контраргумент. Як наогул можна сядаць за стол перамоваў з забойцам і тэрарыстам? Як наогул можна размаўляць пра нейкія перамовы ў той час, калі нашыя блізкія, нашыя адзінадумцы ўсцяж застаюцца ў турмах, дзе іх працягваюць катаваць? Наколькі я разумею, перамовы якраз і патрэбныя найперш для таго, каб вызваліць людзей з лукашысцкага палону, каб вырваць іх з кіпцюроў тэрарыстаў і забойцаў. Ці ў вас ёсць нейкія іншыя прапановы ды ідэі, як вызваліць палітвязняў? Калі ёсць, калі ласка, агучвайце іх і дзейнічайце. І ўсе без вынятку скажуць вам потым дзякуй. Ну і па-трэцяе, для перамогі трэба валодаць ініцыятывай, а не гуляць у пінг-понг ініцыятывамі чужымі. Трэба дыктаваць свае правілы гульні, а не гуляцца паводле правілаў ворага. І тут ужо насамрэч не так і істотна. Падтрымліваеце вы ініцыятыву Ціханаўскай ці не? Хочаце галасаваць? Галасуйце. Не хочаце? Не галасуйце. Але ў кожным выпадку праяўляйце ініцыятыву ўласную. Ды змагайцеся за вольную незалежную Беларусь без Лукашэнкі гэтак, як падказваюць вам ваш розум і вашае сумленне. Толькі змагаючыся пераможам. Ну і па скрыптум. Яшчэ раз наконт нібыта здзьмутых пратэстаў. Хачу з вамі падзяліцца радасцю, пра якую вы, напэўна, і так усе ўжо ведаеце. Гарадзінца Ігара Банцара, якога я асабіста ведаю ўжо 24 гады і які амаль 17 дзён трымаў сухую галадоўку, адпусцілі з-за кратаў дадому. Яму далі 1,5 года хіміі і вось на час падачы апеляцыяў часова вызвалілі.
Зірніце на гэтага сталёвага чалавека. І яму ды ў ягонай асобе астатнім палітвязням распавядзіце пра тое, што пратэсты нібыта здзьмуліся. Я еще спасибо, если там записывают, сказать этим всем людям, кто писал. Это очень круто. Когда незнакомые писали, люди вообще грамотно. Вот это очень помогает, когда сейчас сегодня тоже думаю, мне письма принесут, а меня уже там нету. Вот это очень крутая тема, что это очень важно писать. Пишите всегда политическим и не забывайте вкладывать конверт. Вот это. Ну и спасибо за солидарность. Я звоню тяжко. Нормально. Вот, смотрите, какая стена.